Дару, я Галя з падворши, баба ў самым саку. І сёння я вам распавяду, як прывабіць мужика. Як быць прывабнай? Трэба паказаць трошачку грудзяў. Гэта неабходна на першым этапе, пакуль ён не зразумею, што тебе звышкі гарылы. Мужика трэба зацікавіць. Ты, падобны кусок лайна, я цябе ненавіджу. Это Саня Бульбашов. Ён мне падабаецца. Выйду за яго. Мужикам падабаюцца умныя жанчыны. Я толькі што рашыла ўранаванне. Хлопцы, дзе вы? Хлопцы цякуць, калі ты можаш рабіць нешта асаблівае. Алё, Санёк, я круціла спіннер 4 гадзіны запар. Дык шо, калі ты завітаеш, зараз ці потым? Трэба спажываць вугляводы кожны дзень. Хлопцы любяць дупастых. Хлопцам падабаецца, калі ты ўпэўненая. Я мастацкі шэдэўр. Я секс-бомба. Ніводны мужик мяне не варты. Вось так, бабанькі, трэба быць прывабнай. Запрашайце на канал сябровак, распавяду яшчэ.